Мае дарагія парафіяне, умілаваныя ў Хрысце Пану браты і сёстры, шаноўныя слухачы нядзельнай пропаведзі. У Евангеліі ад Лукі у шостай главе мы чытаем словы: «Добры чалавек дабывае з добрай скарбонкі са свайго сэрца дабро, а благі чалавек з ліхой скарбонкі свайго сэрца здабывае благое. Бо ад перапоўненасці сэрца гавораць ягоныя вусны». Што ў сэрцы, тое на вуснах, тое ў галаве, то ў яго чынах. Таму сёння ў першым чытанні з кнігі Валадарстваў мы праслухалі з вамі вельмі цудоўную малітву караля Саламона. Саламон просіць Бога: «Дай слузе твайму сэрца, якое будзе разумець». Сэрца, якое будзе разумець, не розум, не? Але, кажа, Божа, дай сэрца, которое будзе разумець. А што разумець? Каб кіраваць народам і як адрозніваць дабро і зло. Вот аб чым павінны маліцца кандидаты ў прэзідэнты падчас выбарчай кампаніі, не? Господи, дай мудрае сэрца, каб кіраваць народам і адрозніваць дабро ад зла. Каб яны так маліліся, не? А павінны. Бо Бог дае ўладу і адказнасць. Мае дарагія, але гэта малітва не толькі кандыдата ў прэзідэнты альбо на некую-то вялікую пасаду. Гэта малітва кожнага адэкватнага, нармальнага чалавека, а тым больш хрысціяніна. Звярніце ўвагу, калі ласка, на тое, аб чым мы Бога просім вельмі часта, не, аб чым мы молімся. Это класычныя малітвы, не? Аб здароўі, аб дабрабыт, аб якія справы, молімся за душы чысцовыя, за памерлых. Колькі з нас моліцца падобна Саламону? Господи, дай мне мудрае сэрца. І Бог пачуў малітву Саламона, і паглядзіце, што сказаў Бог Саламону. І адарыў Бог Саламона гэтым дарам мудрасці сэрца. І кажа, паколькі ты прасіў это, я, а не прасіў ані доўгага жыцця, ані багацця, ані згубы тваіх врагоў, але прасіў ты розуму, каб умець судзіць, судзіць сэрцам, то я зраблю паводле твайго слова. Я дам табе такое мудрае і разумнае сэрца, якога не было да цябе, ні ў кого не будзе пасля цябе. Вот нам бы такое сэрца выпросіць у Господа, не? А трэба, мае хорошие, прасіць. Якая мудрасць, якое сэрца паслухмянае Богу, то, якое шануе Божы закон. Сёння мы спявалі рэфрэн перад другім чытаннем. Як жа люблю я твой закон, Пане. Гэта 119-го псалму. Чалавек Божы, чалавек праведны, ён знае Божы закон, ён любіць Божы закон, таму што закон Божы, да, ён з'яўляецца такім двигателем ягонага жыцця, маторам. А які ёсць закон Божы? Самы галоўны закон Божы. Чытаем у Евангеліі Мацвея, 22 глава. Адзін з вучоных у Пісанні пытае Езуса, выпрабоўваючы яго: Настаўнік, якая найважнейшая запаведзь у законе? І Гасподзь яму адказаў: «Любі Бога твайго усім сэрцам, усёй душою, усім тваім розумам. І другое, падобнае гэтаму: любі блізкага свайго, як самога сябе». Вось гэты закон. Закон любові. Калі мы трымаемся Божага закону і праведнасці Божага закону, Гасподзь фарміруе ў нас праведнае сэрца. Розум становіцца чысты і ясны. Гэты розум здольны распазнаць, што ёсць дабро і зло, бо ён натхнёны Святым Духам. А сёння, оказывается, мои дорогие, не так просто распазнаць, што ёсць добро, што ёсць зло. Сёння так усё вымешана, так усё перамешана ў свеце, д'ябал так перамяшаў усё, што людзі, направда, неадэкватна ацэньваюць сітуацыі. Нават учора падчас хросту одна з хростных мамачек спрашивала в костеле у нас, в магазинчике: «А можно ли у вас купить красную ниточку от сглаза?» Понимаете, ці не? Сколько про это кажется, сколько про это говорится. Не, у костеле спрашивая про ниточку от сглаза. Добра, што я гэтага не чуў. Потым на вішнёвым фестывалі вы былі, да, многія з вас былі. Мне цікава, хто з нашых парафіян бачыў там одну из палаток, где сидела ведьма с лицензией. Видели такую? Нет. Сидела там, ну, мне фотографию прислали. Я не ходил на фестиваль, вот, а шкада, я бы с ней подискутировал бы. А еще взял бы свинцовую воду, то мы с ней бы поговорили. Понимаете, як сегодня дьявол все перемешал. А там же ж масса людей ходила каля этой палатки. Я думаю, что многим карты Таро она разложила. На судьбу, на здоровье, на смерть или еще там что-то. Разумееце, 21 стагоддзе, мы все мудрыя, мы все разумныя, мы карыстаем сродкаў інфармацыі, айфонамі, тэлефонамі, чым угодно, да? А дзе мудрасць сэрца? Як распазнаць, што есть добро, што зло? Сидела себе, попкорн кушала. Ведьма з лицензией. Интересно. Мои дорогие, глядзіце, як псалміст у 119 псаломе кажа: «Закон тваіх вуснаў, увага, закон тваіх вуснаў, Божа, лепшы, чым мноства золата і срэбра». Божий закон ценнейше, ніж золото и срэбра. Сколько продали свое сердце за золото, за срэбра, Божий закон. Бо закон твой суцешае мяне. Безбожников Божий закон дражніць. Не убей, не кради, не чужаложь и так далее. Да? Ён іх дражніць. Просто дражніць. А праведнага закон Божий суцешае. Я люблю твои заповеди больше, чем золото чистое. Тому кіруюся усімі загадамі твоими и ненавижу кожны шлях і лживый. Хто это выказаў это слово? Чалавек мудрага сэрца, натхнёнага і асвечанага Святым Духам. Адкрыццё тваіх словаў мяне асвятляе і дае разуменне простым. Сёння акламацыя перад Евангеліем — это кліч Езуса, праслаўленне Отца. Благословлены ты, Ойча, пан неба и земли, бо ты открыл таямницы володарства детям, неважным мира сего, але детям своим, сердце которых чистое, праведное, шукая истины. Езус у Евангелии от Марка кажа, я недавно цитировал это слово, еще раз повторю. Сэрца чалавечага выходзяць благія думкі, распуста, зладзействы, забойствы, чужалоства, хцівасць, нягоднасць, зайздрасць, бессаромнасць, глупства, пыха. Калі гэта перапаўняе сэрца чалавечае, то ён не можа быць Божым дзіцём. Адкрыем пасланне Яна Апостала, першае пасланне Яна Апостала. Хвілінку. Ян Апостал выразна кажа, это вельмі важное слово. Раз. Хто ўчыняе грэх, той ад д'ябла. Бо д'ябал ад пачатку грашыць, бо ён отец лжы. Дзеля гэтага і аб'явіўся Божы Сын, каб знішчыць справы д'ябла. І увага! 10 строка 3 главы першага паслання Яна Апостала. У гэтым выяўляюцца дзеці Божыя і дзеці д'ябла. Кожны, хто не робіць справядлівасці, не ёсць ад Бога. Таксама, як і той, хто не любіць свайго брата. Ёсць дзеці д'ябла, ёсць дзеці Бога. Якая катэгорыя? Праведнае сэрца. Распазнаванне добра і зла. Не ў сваім чалавечым мышленні, не ў сваёй людской катэгорыі, не ў сваёй ганарлівасці і пышы, толькі ў Божым законе. Хто определяе добро і зло? Які закон? Якая дзяржава можа определить закон добра і зла? Якая канституцыя можа определить закон добра і зла? Хто такі моцны? Ёсць Божы закон над усім. І Божаму закону Божы чалавек павінен падчыняцца. Калі не, то чый ён сын, то чыё яно дзіця? Біблія кажа: хто не чыніць справядлівасці, той не ад Бога. Вельмі выразна. Таму, мае дарагія, сёння святы Павел у пасланні да рымляна ў другім чытанні кажа, вот это суцяша, это слово важное для кожнага з нас, калі нас асабліва сустракаюць нейкія цяжкасці, да? Калі мы сустракаемся, мы, людзі Божыя, дзе ў нашым сэрцы закон праведнасці, сустракаемся з нейкай несправядлівасцю, з нейкай жестокасцю, з нейкай безбожнасцю і так далее. Мы ведаем, што тым, хто любіць Бога, святы Павел кажа, пакліканым па яго пастанове, усё садзейнічае для іхнага добра. Разумееце, для веруючага чалавека ўсё працуе на яго карысць. Нават цярпенні, нават хваробы, нават смерць. Для чалавека веруючага ўсё працуе на яго карысць. Поэтому ў Евангелии падсумаванне сёння было вельмі сур'ёзнае. Да чаго падобнае валадарства Божае? Да скарбу, схаванага ў полі, якога чалавек знайшоў і утаіў. Это мой скарб, я никому яго не аддам. У радасці ён ідзе, прадае всё. Все матэрыяльныя блага не вартыя перліны валадарства нябеснага, бо ў другім выпадку Езус кажа пра купца, які шукае прыгожых перлін, а знайшоўшы каштоўную, ён усё прадае, што мае, і купляе толькі яе. І Саламон добра гэта зразумеў, калі прасіў Бога аб сэрцы праведным. Ну бо што чалавек взамен аддасць за сваю душу? Што? Калі душа твоя не умее распазнаваць, што есть добро и зло, то дьявол тебе ашукае, дьявол тебе знішчыць. І ён это робіць. Поэтому, мои дорогие, трэба нам прасіць у Господа мудрасці сэрца. Открывайте сэрца на Бога. Шукайце Бога усім сэрцам, усей душою, каб полюбіць Яго усім сэрцам, усей душою, тады ты будзеш зусім іншы чалавек, ты будзеш разумець, распазнаваць, выбіраць. Пераацэньваць, змагацца за жыццё, змагацца за дабро. І так, як у мінулую нядзелю мы разважалі, тады ты прынясеш плод, тады жыццё тваё стане плодным. Няхай Гасподзь дапаможа нам, а святло Духа Святога асвеціць наш розум і сэрца, каб мы зразумелі тыя каштоўнасці, пра которые нам нагадвае Божае Слова. Амен.